Дарагія сябры, вітаю ўсіх зноў у чацвер у нашай літаратурна-філасофскай кавярні зноў. Нам гэтыя электронныя магчымасці такія ў нас добрыя, што мы цяпер сапраўды можам штотыдня сустракацца ў кавярні, не выходзячы з хаты, дзе мы знаходзімся. Вось, я вітаю вас шкляначкай вады. Усім таксама раю гарбатку, каву, там ці ліманад, ці хто што хоча сабе наліць, таму што ў нас сустрэча ў кавярні, это значыць, сустрэча нязмушаная, у нас не лекцыйны фармат, у нас гутарка. У кавярню мы заўсёды запрашаем госця, і гэты госць нам штосьці распавядае з таго, што ён хоча. І астатнія мы слухаем, і потым мы задаем пытанні, мы каментуем, мы спрачаемся. Калі госць дазваляе, можна перабіваць пытаннямі таксама, калі не дазваляе, мы пакідаем пытанні на канец. Вось, і таму я сёння вельмі рада прадставіць нашу сённяшнюю цудоўную госцю, прыгожую, разумную, натхняльную і вельмі часта сама натхнёная Вольгу Бабкову, якая 7 гадоў, калі я не памыляюся, працавала у літаратурна-драматургічнай частцы Купалаўскага тэатру. І, адпаведна, гэты Купалаўскі тэатр – гэта як другая радзіма для Вольгі. І вот все, што з Купалаўскім тэатрам адбывалася за 100 гадоў яго існавання, якое мы неяк так і не адзначылі гучна. Нам хацелася гучна адзначыць 100годдзе Купалаўскага тэатра. Это мусіла быць такое велізарнае дзяржаўнае свята, такая грамадная ўрачыстасць, таму што гэта сапраўды такая велізарная падзея нацыянальнай значнасці. І нічога з гэтага не атрымалася. А што атрымалася, мы ведаем. І таму Вольга взяла на сябе гэту всю 100гадовую гісторыю тэатра, потому што яна взяла на сябе гэты тэатр, адказнасць за яго, любоў да яго, асацыявана з ім. І, адпаведна, ёсць жывая частка жывой тканкі цяперашніх усіх падзеяў тэатра, унутраных, глыбінных, усіх і драматургічных, і драматычных, і літаратурных, і сацыяльных, усім, што звязана з гэтым тэатрам. Апроч таго, што Вольга настолькі шчыльна асацыявана з Купалаўскім тэатрам, яна всё жыццё звязаная з літаратурна-гістарычным архівам Беларусі, з гістарычным архівам Беларусі, і працуе з гістарычнымі дакументамі жывымі, палеограф, сапраўдны жывы палеограф, і проста всялякія беларускія дакументы 16-17 стагоддзя таксама праз сябе прапусціла, і яна проста такая, як можна сказаць, такая повязь паміж самымі рознымі беларускімі культурнымі жывымі чалавечымі сферамі розных часоў. І, конечно, мы спадзяемся пра тое, што Вольга ў беларускім калегіуме зробіць асобны невялікі курс менавіта пра архівы, пра працу з архівамі, пра гэтыя старажытныя матэрыялы, якія мы маем у наяўнасці, бо мы ведаем, што ў нас гэтага мацерыка усіх беларускіх дакументаў застаўся цягам розных падзей, праз розныя падзеі засталося там пару архіпелагаў, але і яны вельмі вялікая праца. А цяпер сёння мы хочам пагаварыць з Вольгай, просім Вольгу пагаварыць з намі менавіта пра Купалаўскі тэатр. Мы прымяркуем гэтую гутарку якраз да 100годдзя Купалаўскага тэатру. То есть мы адначасова такой нязмушанай атмасферы кавярні зноў адзначым заадно гэтую вялікую дату, але ўжо куды нас Вольга павядзе, туды мы за ёй і пойдзем. Вольга, калі ласка, табе слова. Дзякуй, Ірына, дзякуй. Я, ведаеце, доўга вырашала, з чаго
распачаць вот нашу гутарку ў кавярні беларускага калегіума. Хаця так хочацца сказаць у аўстэрыі Уршуля тэатральнай. Ну, у любым выпадку наша размова, прынамсі я не прэтэндую на ісціну, на ўсёзнайства, так? Ось, бо тэатр за весь свой час прымагніціў да сябе такую вялікую колькасць людзей, якія выдатна ведаюць тэатр, якія захоўваюць безліч гісторый, уражанняў пра тэатр. Таму, скажем, я правяла ў тэатры толькі 7 гадоў, з 2013 по 2020 год. Вось люблю я гэтую лічбу 7. Вось, таму спачатку я хацела пабудаваць нашу размову ў выглядзе экскурсій, которые я, дарэчы, даволі часта праводзіла ў тэатры. Вось, напрыклад, мы заходзім з вуліцы у галоўны ўваход тэатра, аглядаемся, старажылыя тэатралы тут жа заўважаюць, што на сценах няма старых радзівілаўскіх люстэрак, якія заўсёды сустракалі гасцей, а вісяць ужо такія сучасныя люстэркі. Ну, дарэчы, адразу хочу сказаць, што люстэркі радзівілаў вярнуліся на радзіму ў нясвіж. Вось. Пасля вось мы падымаемся па лесвіцы, дарэчы, яна практычна аўтэнтычная таго старога тэатра, які быў вельмі моцна і глобальна пераканструяваны ў 13 годзе. Лесвіца вот засталася. Вось мы заходзім у залу, але, ведаеце, не атрымоўваецца. Не атрымоўваецца. Гэта можна будзе з вялікай радасцю зрабіць, але значна пазней. А пакуль жа жывое нутро тэатра, яго калідоры, закануркі, закуточкі, тое, што мы так моцна любілі, ось, все гэта можна цяпер, напэўна, толькі сніць. Для мяне заўсёды было важна разглядаць тэатр і ягоны будынак на фоне горада. Таму што месца ў тэатра унікальнае. Ён знаходзіцца на скрыжаванні двух старых вуліц, якія захавалі сваю трасіроўку. На Падгорнай, цяпер Карла Маркса, і на Дамініканскай, пазней Петрапаўлаўскай, а цяпер в сучаснасці Энгельса. Гэта вельмі старыя вуліцы насамрэч, і так хочацца, каб вярнуліся іх старыя імёны. Вакол тэатра стаялі вельмі знакавыя будынкі, так? Ад некаторых засталася толькі памяць ды цені. Напрыклад, насупраць тэатра быў будынак мінскага дваранскага дэпутацкага схода з вялікай залай. В этой зале былі балы, часам нават тэатральныя пастаноўкі. Крыху ніжэй быў гатэль Парыж, які так цудоўна пісаў Сергіюш Пясецкі у трылогіі. Непадалёк, на месцы крышачку захапіўшы тэрыторыю цяперашняй рэзідэнцыі, стаяў палац нашага дабрадзея тэатральнага і дабрадзея горада Караля Чапскага. Былі тут і даходныя дамы, і дом архієрейскі з царквой праваслаўнай. А паглядзець на дрэвы Александраўскага сквера, некаторыя з них 100гадовыя. То бок, вся вот гэтая гісторыя навокал, ну, яна не можа не адбівацца на самім тэатры. Дарэчы, само месца, пляцоўка, на которой у 1890 годзе паўстаў тэатр, гэта таксама гістарычны раён Менска, новае место. То бок, на гэтым новым месце был новамейскі пляц рынкавы. Дарэчы, назва нашай аўстэрыі, мажліва, яшчэ звязана і з тым, што аўстэрыі раней у Рэчы Паспалітай, у Вялікім княстве ставілі на гарадскіх пляцах. Таму і аўстэрыя Уршуля. Да юбілейных урачыстасцяў 20-го года, Ірына пра гэта сказала, это 100годдзе тэатра Купалаўскага і 130годдзе самога будынка, мы падрыхтавалі кнігу па гісторыі тэатра з падтытулам. Падтытул гучаў «Эпоха, горад, людзі». Безумоўна, гісторыя 100гадовага тэатра немагчыма ўкласці ў 260 старонак. Это проста немажліва. Таму я заўсёды казала, што гэтая кніга – гэта уводзіны ў гісторыю тэатра. Таму што практычна пра кожнага артыста, рэжысёра, сцэнографа, пра амаль кожны спектакль можна зрабіць самастойную кнігу.
У нашай кнігі атрымаўся вельмі дзіўны лёс. Выдадзеная крыху раней часу запланаванага, яна ледзь-ледзь паспела выйсці з друкарні, як надарылася тое, што надарылася. Она яшчэ пахла друкарскай фарбай, калі над ёй ужо навісла пагроза неўзабаве. Мізэрная частка накладу невялікага была распродана, а вось некалькі сотняў кніг дасюль захоўваюць ад вачэй пільныя ідэолагі. І гэтыя стос арыштаваных, так, можна казаць, арыштаваных кніг зараз знаходзяцца ў пакойчыку літаратурнай часткі, то бок літчасткі, дзе мы праводзілі столькі цудоўнага часу. То бок парадокс нашага часу. Кніга знаходзіцца зняволенай у месцы, дзе зарадзілася яе ідэя напісання гэтай кнігі, куды прыходзілі аўтары гэтай кнігі, дзе мы спрачаліся, дзе мы вырашалі накірунак, куды прыходзілі проста людзі, прыносілі свае гісторыі. І вось цяпер так, адно, што я магу абсалютна дакладна сказаць, гэтая кніга напісаная з любоўю. У сённяшняй размове я не маю на мэце аналізаваць мастацкі бок спектакляў, які глядзела, якія люблю, ці старых спектакляў. Я не здолю згадаць усіх людзей, знакавых людзей, выключных людзей, якія спрычыніліся да купалаўскага тэатра. Это проста немагчыма зрабіць. Таму я паспрабую скласці мазаіку. Мазаіку з розных, можа быць, не для ўсіх добра вядомых фактаў, для кагосьці вядомых, збольшага, напэўна, не зусім вядомых фактаў, якія збірала, ясная рэч, паводле выключна свайго разумення, з больш ранніх часоў да сённяшняга дня. Бадай першае, пра што я згадаю, гэта пра тое, што існуюць да сёння некалькі версіяў датаў заснавання беларускага дзяржаўнага тэатра. Прынята, што Купалаўскі тэатр запачаткаваў сваю дзейнасць 14 верасня 1920 года. Аднак яшчэ ў 18 годзе першае беларускае таварыства беларускай драмы і камедыі, з якога і нарадзіўся тэатр, называла ўжо сябе дзяржаўным. Пры бальшавіках у лістападзе 18 года был створаны, они называли себя беларускі пралетарскі тэатр, дырэктарам которого был Францішак Аліхновіч, режиссером Жданович Фларыян. Дарэчы, у этого театра был хор, был оркестр, то бок это был даволі полноценный на той час тэатр. У жніўні 19 года улада зноў імкліва змянілася і паўстаў мінскі гарадскі тэатр, зноў-такі пад кіраўніцтвам Францішка Аліхновіча. І ён праіснаваў до жніўня 20 года, а там прыйшлі зноў бальшавікі. І наступіў верасень 1920 года. Вось бачыце, нават тут мы не можам дакладна, ясна, што для адліку прынята ўжо савецкая, скажем, храналогія. І трэба сказаць, што на гэты юбілей Мікалай Пінігін падрыхтаваў цудоўны урачысты вечар, які мы мусілі ўжо нават, здаецца, былі разасланыя квіткі. Артысты павінны былі праспяваць са сцэны, так, як рабілі 100 гадоў іх калегі, інтэрнацыянал. І калі спачатку гэтая ідэя мяне крыху здзівіла, то калі я прачытала слово інтэрнацыянала, у сённяшняй сітуацыі это было бы круто. Ось. Я вельмі люблю супадзенні. Адзін з заснавальнікаў нашага тэатра Фларыян Жданович нарадзіўся ў Мінску у год, калі на рынку, на пляцы высокага рынку, это цяпер пляц Свабоды, згарэў гарадскі мінскі тэатр. Это был 1884 год. Такі выпадковы збег абставінаў, мажліва, і стаў прычынай таго, што імя Фларыяна Ждановича шчыльна ўвайшло, скажем, у шэрагі знакавых асобаў для гісторыі нацыянальнага тэатра. У 1926 годзе Фларыяна Ждановича называлі першым юбілярам беларускага тэатра, а ў 1931 годзе арыштавалі па справе Саюза вызвалення Беларусі.
Ясная рэч, вінаватым ён сябе не прызнаў, і пасля вызвалення, і пасля і быў яму было не дазволена вяртацца ў Беларусь пасля першага зняволення, і ён застаўся ў горадзе Сокал Валагодскай вобласці. Даследчык тэатра з Вологды Барыс Ільін, з якім мы пазнаёміліся дзякуючы вот гэтай гісторыі, дзякуючы тэатру, і працягваем дасюль стасавацца, ён зрабіў спробу рэканструяваць побач Дановіча у 35-37 годзе ў Сокале. Там ён працаваў у тэатры, і трэба сказаць, што адрозніваўся ад іншых артыстаў, скажем так, вельмі моцнай акцэнтам. Ясная справа, беларускім акцэнтам. А зусім недавно, дарэчы, Барыс Ільін знайшоў дом, дзе жыў на высылцы з сям'ёй разам Фларыян Ждановіч. У 37 годзе Ждановіча арыштавалі паўторна і расстралялі. Яму было 53 гады. Это наш заснавальнік тэатра. У 2013 годзе супрацоўнікі тэатра запісалі гутарку з пляменнікам народнага артыста з першага пакалення купалаўцаў Барыса Платонова Алексеем Платонавым. Гэта надзвычай інтэлігентны і адукаваны чалавек. Ён быў сведкам шмат якіх падзеяў, якія не ўсе ўвайшлі ў нейкія кнігі, выданні, а вот хіба што захоўваюцца ў нашай гэтай вось запісанай з ім гутарцы. Дык вось Платонов згадываў пра Фларыяна Ждановича. Его выслали на берег Северного Ледовитого океана. И где его могила, сколько мы ни искали, не могли ее найти. Так и погиб ни за что, ни про что. Он говорил на чисто белорусском языке. Первые спектакли, которые были в нашем национальном театре, это были его постановки. До речи, калі ўжо згадваць гэты бязлітасны бальшавіцкі перыяд, у 1939 годзе у беларускі дзяржаўны тэатр, у першы беларускі дзяржаўны тэатр приехала спецыяльная бригада з Москвы. Дзеля чаго? Каб ацаніць засмечанасць акцёрскага складу. Што гэта значыць? Большасць артыстаў беларускага дзяржаўнага тэатра мелі стасункі з замежжа. Актрыса Ржэцкая была звязана з Галадзедам і Чарвяковым, дачка папа, між іншым. Радзялоўская полька, Грыгоніс былы сябра польскай вайсковай арганізацыі. Частка акцёраў служыла ў белых. З расповеду зноў-таки Алексея Платонова. Мы знаем, что это были страшные годы, особенно для белорусской культуры, белорусской нации, когда лучших арестовывали. Сталинские годы правления были ужасны. Много сил было потрачено и были потери колоссальнейшие. Вернемся до пожару 1884 года, у агні якога згарэў мінскі гарадскі тэатр на плошчы верхняга рынку. Дарэчы, менавіта ў гэтым будынку адбылася прэм'ера першай беларускай оперы «Сялянка», вядомай лібрэта Дуніна Марцінкевіча, музыка Манюшкі, Крыжановскага. Дарэчы, сам на сцэне плясаў там Дунін Марцінкевіч і яго дочкі. І горад на той момант застаўся без сцэны, што, дарэчы, і падштурхнула пабудову другога тэатра, будучага Купалаўскага. Але ж камяніца, в якой знаходзіўся тэатр, захавалася, ее пажар не моцна пашкодзіў. І здавалася, па ўсіх еўрапейскіх мерках гэты будынак, гэтая камянічка мусіла б абавязкова захавацца ў горадзе як памяць аб першым тэатры. Аднак роўна праз 100 год пасля пажару, в 1984 годзе, яна была зруйнавана гарадскімі ўладамі. І я была невольнай сведкай гэтага здарэння. Я тады ехала на тралейбусе і бачыла вялікі слуп пылу, які падымаўся з-за плоту агароджанага, і вялікую каменную бабу, якая з размаху, як маятнік, біла в гэтыя каменныя мураваныя даволі тоўстыя сцены. І пабачыла адначасова хлопцаў маладых, якія сядзелі непадалёк ад гэтага месца, такой позе нязгоды, я б сказала. Я не ведала, хто гэтыя хлопцы былі, але цяпер я так разумею, што мажліва, гэта быў Харэўскі, мажліва, гэта быў Вінцук Вячорка, мажліва, гэта быў Сяргей Дубавец. Я не была з імі тады знаёмая, але
калі ехала в троллейбусе, я нават не ведала, што это быў будынак тэатра. Я толькі ведала, што это старасветская камяніца. І я, не ведаючы цих хлопцаў, я ўнутрана разумела, што мне бы вельмі хацелася быць, сядзець там поруч з імі. Вось такая гісторыя. Цяпер на месцы, дарэчы, гэтага тэатра гатэль Еўропа. Дык вось, неўзабаве пасля гэтага пажару у Александраўскім скверы быў пабудаваны мінскі гарадскі губернскі зімовы тэатр, таму што быў яшчэ летні тэатр у губернскім садзе, ну, цяперашні парк Горка. У гістарычным архіве, дзе я маю гонар працаваць, адшукаўся шэраг вельмі цікавых дакументаў 1890 года. Гэта былі прашэнні шматлікіх будаўнікоў. Это былі і муляры, і цесляры, маляры, іншыя рабочыя, якія прагнулі працаваць на гэтай славутай гарадской будоўлі гарадскога тэатра, які, дарэчы, будавалі всім светам, усім горадам і мінскім паветам. І вось адзін з такіх майстроў, жывапісна-малярных дзел мастер Герц Лейбов Бланштейн, жыў на вуліцы Крышчэнскай у доме Біндлера. Ён выказваў гатоўнасць зрабіць усё лепш за ўсіх астатніх. Ён прыводзіў довады таго, што ён ужо ў Мінску распісываў дом губернатара і тое, што ён распісываў мінскую вялікую сінагогу. Такім чынам, мажліва, вось знайшоўся яшчэ адзін мастак у нашым горадзе. І яшчэ цікавы факт, што тычыцца архітэктуры тэатра. Все мы ведаем, што разам з Каралем Казлоўскім, варшаўскім архітэктарам, выдатным акустыкам працаваў губернскі мінскі архітэктар Канстанцін Увядзенскі. У тым самым 1890 годзе ён спраектаваў трэці паверх турэмнага пішчалаўскага замку, сумна вядомай валадаркі, дзе зараз знаходзяцца нашыя сябры і годныя людзі Беларусі. У 20-м годзе нашага веку, у 2020 годзе, дзякуючы калегам з музея Янкі Купалы, мы даведаліся, якраз такі юбілейны год для тэатра, мы даведаліся месца ў зале, дзе любіў сядзець Янка Купала. Гэта левая ложа каля самой сцэны. Пра гэта пакінула ўспамін будучая жонка, яшчэ студэнтка, будучая жонка Гаўрылы Гарэцкага Ларыса, якая студэнткай прыязджала і вельмі часта хадзіла ў Купалаўскі тэатр і вельмі часта бачыла там Купалу, што не дзіўна. Дарэчы, тэатральную залу ў тыя часы Язэп Дыла называў відоўня, а пазней Геннадзь Аўсяннікаў глядзельня. Вось. А вось яшчэ цікавы факт. У 1923 годзе выйшаў легендарны спектакль «Кастусь Каліноўскі». Яго паставіў Еўстігней Міровіч, пра якога мы яшчэ пагаворым. Дык вось, адмыслова для гэтага спектакля з віленскага архіва прывезлі арыгінал газеты «Мужыцкая праўда» нумар 7, тэкст якога быў выкарыстаны ў гэтым спектаклі. Паводле Змітрака Бядулі, які вельмі шчыльна быў звязаны з тэатрам, ён лічыў, што менавіта спектакль «Кастусь Каліноўскі», пастаўлены Міровічам, і адыграў вялікую ролю в добрай памяці пра Кастуся. Вось што пісаў у савецкай Беларусі на той час даволі прагрэсіўнай газеце Змітрок Бядуля. Не припомню добра, хто падал ідэю Міровічу апрацаваць для сцэны Кастуся Каліноўскага. Але пасля першых пастановак гэтай п'есы пачалі з'яўляцца навуковыя доследы з эпохі Каліноўскага, вершы пад назваю «Кастусь Каліноўскі», партрэты Кастуся Каліноўскага, яго бюст, работы мастака Грубы, якія цяпер яшчэ красуюцца ў зале Інбелкульта. А ў канцы стварылі кінафільм «Кастусь Каліноўскі». Міровіч быў першым, які паказаў са сцэны жывы малюнак нашага рэвалюцыйнага мінулага, пісаў Змітрок Бядуля. Ну, згадаўшы Фларыяна Ждановіча, як першага заснавальніка тэатра, не можна не згадаць Еўстігнея Міровіча. Это была выключная асоба. Дарэчы, бюст яго стаіць, пахаванне яго на вайсковых мінскіх могілках. Ён пакінуў па сабе выдатныя творы, добрую памяць. Ён заўсёды шанаваў маладых. Тэатр можа правільна жыць і развівацца толькі тады,
калі ў аснове яго творчага складу будзе ініцыятыўная таленавітая моладзь, якая вечна імкнецца наперад у пошуках новага. І тут жа, звяртаючыся да моладзі: больш бывайце на вуліцы, ідзіце на завод, хадзіце па бульварах, ідзіце на вакзал, на кірмаш, наглядайце людзей, іх паводзіны, запамінайце і вывучайце найбольш яркія, чытайце, чытайце, чытайце. Вы абавязаныя дакладна ведаць усю класіку, усе бібліятэкі, музеі і выстаўкі ў горадзе. Пра сваю ўласную творчасць казаў незабыўна: я марыў, каб кожны мой спектакль быў быццам сон. У закуліснай частцы купалаўскага тэатра на 3-м паверсе іх партрэты Міровіча і Ждановіча вісяць побач. Я часта згадываю гэтую партрэтную галерэю да слёз. Ой, Янка Купала дапамагаў Міровічу ў напісанні п'есы «Машэк». Міровіч нават паехаў на Магілёўшчыну, каб пазнаёміцца з тымі мясцінамі, дзе была запісаная гэта легенда. Недзе знайшоў лірнікаў сляпых, прывёў іх, і яны спявалі. Аскар Марыкс, сцэнограф, ён замалёваў іх касцюмы, а Ўладзімір Тэраўскі запісваў мелодыі, якія пасля працаваў для спектакля. У цудоўным кабінеце нашага мастацкага дарагога кіраўніка Мікалая Пінігіна на сцяне вісела карціна Міхаіла Станюты «Партрэт дачкі», дзе была выява маладзенькай Стэфаніі. Карціна, дарэчы, арыгінал падчас вайны была вывезена, пасля адшуканая ў Германіі, вернутая дзякуючы высілкам дырэктаркі мастацкага музея Алені Аладавай. Менавіта з гэтай карцінай у руках легендарная 86-гадовая Стэфанія Станюта выходзіла у пінігінскім спектаклі «Гаральд і Мод» са словамі: «Вось мой партрэт, мне было 20 гадоў, я была зусім іншай, і ў той жа час усё тая ж». Хутка мы таксама гэта пацвердзім. Асобай тэмы заслуговая гісторыя тэатра ў час акупацыі. У кнізе па гісторыі тэатра яна, безумоўна, была закранутая. І менавіта гэты абзац быў падвергнуты дарэмнай цэнзуры. Не намі, конечно. Летам 44-го года горад пакідаў цяжкае ўражанне: руіны, забіты дошкамі дзверы тэатра з надпісам «Замініравана», шыбеніцы в Александраўскім скверы. Вось такі цікавы факт адшукаўся зусім выпадкова. Дзякуючы руплівасці тагачасных двух малавядомых супрацоўнікаў тэатра, якія засталіся ў акупаваным горадзе, гэта Зінаіда Рамановіч і Пётр Дзянісавіч, ніколі б мы не даведаліся пра іх імёны, яны захавалі ў скрынях архіў тэатра. То бок фотаздымкі, праграмкі, афішы, працоўныя кніжкі артыстаў. Яны склалі гэта ў скрыні і схавалі ў нішах пад сцэнай, і яны там праляжалі до канца вайны. Ввогуле, сцэна ратавала артыстаў неаднойчы. Я кажу не толькі пра творчы бок. Напрыклад, калі з эвакуацыі вярнулася трупа, ім адразу не было дзе жыць, і яны ёсціліся пад сцэнай, таму што там было адзінае цёплае месца. І той же Алексей Платонаў згадываў, што ён спаў галава да галавы з Калінай Макаравай. Дарэчы, Алексей Платонаў быў тады падлеткам, але вельмі шмат што запомніў. І ён запомніў пра момант вяртання ад'езду беларускай трупы з Томска. Мне падаецца, гэта вельмі цікавы ўспамін. Когда мы уезжали, то все томичи ходили, кланялись театру. Никто про это почему-то никогда не писал. Они просили: останьтесь, вы будете жить у нас, как у Христа за пазухой. Говорили, что артисты будут жить в хороших хоромах, что мы вас обеспечим. Очень томичи хотели оставить белорусский театр. Но как мы могли остаться там? Когда сели в поезд в Томске, абсолютно непонятно почему, он вдруг стал чужим. Он нас так хорошо принимал, но люди, актеры, так стремились в Минск, что не хотели даже выйти из вагонов просто ручкой на прощание Томску помахать. По-моему, вельмі психологично тонкие моменты. Вяртанне трупы ў Мінск сталася трагічным. Гэта вядомая гісторыя. Непадалёк ад Омска вагоны
пацярпелі крушэнне, некалькі сышлі з рэек. Сярод шматлікіх ахвяр былі акцёры Маргарыта Шашалевіч, Константин Быліч, Борис Алексеенко, Ігор Шчасновіч, загінула і маленькая дачушка Глеба Глебова Глена. Алексей Платонов згадываў, як перад тым, як сесці ўжо в іншы санітарны цягнік, які прыйшоў за імі, артыст Іван Шаціла выразаў ножом на сасне, на стволе сосны імя Рыта у гонар памяць Маргарыты Шашалевіч. Пасляваенны горад быў адзінай велізарнай будоўляй. Старажылы горада, менчукі, якія памяталі Мінск да вайны, проста з цяжкасцю пазнавалі родныя мясціны. Пачаў будавацца праспект, было зрыта старое замчышча, пачалося ўмацаванне берагоў Свіслачы, былі знесены муры дамініканскага кляштара, на месцы Юравай гары сталі будаваць, ее зрылі, сталі будаваць палац культуры прафсаюзаў, пасярод цэнтральнай плошчы ўзвялі велізарны бронзавы, здаецца, помнік правадыру, які, дарэчы, быў знесены літаральна за адну ноч, пасля якой не засталося ніводнага каменьчыка. Я думаю, гэта выразная ілюстрацыя таго, як гісторыя распраўляецца з памяццю з ненавіснымі дыктатарамі. Сярод рэдкіх гістарычных будынкаў у спляжаным пасля вайны горадзе Купалаўскі тэатр вылучаўся сваёй старасветскасцю. Ён уцалеў, ён не пацярпеў. У 50-х гадах у тэатры Рэй вяло першае пакаленне купалаўцаў. Я іх пералічу. Борис Платонов, Глеб Глебов, Владимир Дядюшка, Иван Шатила, Лидия Ржецкая, Владимир Уладомирский, Стефания Станюта, Леонид Рахленко, Берута Дакальская, Вера Пола. У прыватнай размове з карэннай мінчанкай, аматаркай, знаўцай тэатра Майяй Крывашеевай пра сённяшнюю сітуацыю ў тэатры спадарыня Майя запэўніла мяне, што тыя, каго яна ведала, а гэта Глеб Глебов, Владимир Дядюшка, Стефания Станюта, Віктор Тарасаў, яны падтрымалі б пазіцыю купалаўскіх артыстаў, нязгодных з гвалтам і подласцю. Згадаю некалькі пазнейшых гісторыяў пра патрыарха тэатра Уладзіміра Уладамірскага, але не пра сямейную трагедыю, якая здарылася ў гэтай сям'і, калі бацька быў у Томску в эвакуацыі, а сын застаўся ў мінскім гарадскім тэатры пад акупацыяй. А пра іншае згадаю, ўжо пара больш позняе часы. Дом Уладзіміра Уладамірскага стаяў на праспекце. Аднаго разу ён моцна здзівіў людзей, якія хадзілі па праспекце. Ён прыскакаў на белым кані пасля дэманстрацыі першамайскай у, значыць, адпаведнай вократ у партызанскім касцюме. А другі выпадак таксама вельмі прасамоўны. Аднаго разу, калі гарадскія ўлады чамусьці вырашылі разбурыць ягоны гараж, ён выйшаў на балкон сваёй кватэры у сваім гарнітуры, з медалямі, рэгаліямі, у вышыванай кашулі, што цікава, з велізарнай белай барадой, абапіраючыся на свой славуты кій і з пенснэ на арліным носе. І ён моўчкі стаў глядзець на гэтых рабочых, якія выконвалі гэты загад. Карацей, рабочыя проста не вытрымалі гэтага дакорлівага позірку, пакідалі свае рылёўкі і сплюнулі і сышлі. І не дарабілі гэтую справу. У 50-е гады вельмі востра паўстала моўнае пытанне. Яно паўстала ва ўсёй краіне і вельмі моцна ў тэатры. На тагачасных афішах часцей з'яўляліся недарэчныя калькаваныя пераклады, як вынік русіфікацыі. Ввогуле, савецкаму народу рыхтавалі агульны лёс, адзіную мову. І што важна, што в апошні дзень свайго жыцця, 13 жніўня 1956 года народны паэт Беларусі Якуб Колас даслаў вельмі балючы ліст у ЦК КПБ пра стан беларускай мовы. Я трошку зацытую яго. Беларускую мову можна пачуць у тэатрах і парадах. Але што гэта за мова? Гэта непрыхаваны здзек над ёю.
Артысты і дыктары парушаюць элементарныя правілы вымаўлення, пастаноўкі націску. Мова засмечаная мноствам скажоных слоў калек, неўдала запазычаных з рускай мовы. Адбываецца гэта таму, што артысты, работнікі радыё, журналісты, газетчыкі не карыстаюцца мовай у побыце. Тэатры, ставячы перакладныя п'есы, неграмотна папраўляюць перакладчыкаў, бо, бачыце, беларускае слова не гучыць. Пасля 53-го года ў краіне адбыліся зрухі. Змены ў тэатры пачаліся бадай з пастаноўкі спектакля «Выбачайце, калі ласка». Гэта была п'еса «Макаёнка», і яна прагучала надзвычай смела. У ёй паказваліся розныя хібы калгаснага жыцця. Высмейваліся дурнаватае кіраўніцтва, дэмагогія, паказуха, махлярства. Па сутнасці, купалаўскі тэатр першым сярод тэатраў СССР былога перарваў паўзу, якая ўтварылася ў пасляваенныя часы ў жанры сатыры. Зала хахатала, смяялася, а высмейвала калгасны лад. У той час, як падчас акупацыі у мінскім гарадскім тэатры, калі на аналагічную тэму ішоў спектакль «Загубленае жыццё» паводле драматурга Тодара Лебяды у пастаноўцы Вячеслава, тагачаснага дырэктара Вячеслава Селяха, зала рыдала, уся зала плакала. Вот такі кантраст, который таксама моцна сведчыць пра наш лёс, пра нашу гісторыю. Мне вельмі хочацца распавесці пра аднаго чалавека, пра старажыла тэатра, аб якім, пэўна, ніколі б я не даведалася, калі б колькі гадоў таму да нас у літчастку не завітаў ягоны унук. Дарэчы, былы выкладчык філасофіі нашага універсітэта. Гэта быў не артыст, гэта быў білецёр-кантралёр Касіла Константин Васильевич. Ён уладкаваўся на працу касірам у мінскі гарадскі тэатр у 1906 годзе. Ён працаваў у тэатры амаль 45 гадоў. Пры яго ўдзеле ў 20-м ствараўся беларускі дзяржаўны тэатр, змяняліся ўлады, назвы тэатра, а Константин Касіла нязменна правяряў квіточкі ў гледачоў. Можна толькі ўявіць тую колькасць людзей, гледачоў, які прайшлі праз яго рукі. Паводле згадак унука, Константин Касіла быў добра знаёмы з Купалам. Яны вельмі часта в антракце ці пасля спектакляў сядзелі в яго маленькім пакойчыку, размаўлялі, мажліва, выпівалі. Касіла любіў тэатр з маладосці. Ён марыў быць артыстам, займаўся ў нясвіжскай трупе. Але з-за праблемаў з голасам ён не мог стаць артыстам, і таму пайшоў в тэатр працаваць касірам. Яго любіў і паважаў весь калектыў. На яго пахаванні практычна была ўся трупа, а Лідія Ржэцкая всю ноч правяла каля труны. Это была легендарная асоба купалаўскага тэатра. Цікава, што на выставе Мінскага музея нашага гістарычнага, на выставе, прысвечанай 100-годдзю тэатра, я побачила такі артефакт, записную кніжачку Константина Касілова, там было написано, то бок нашага Касілы. І яна была счэркана ягоным почеркам, можа быць, хімічным алоўкам, не ведаю, дзе ён пазначаў, ён там не пісаў цытаты антычных аўтараў, ён там пазначаў нейкія свае прафесійныя штукі, напэўна, звязаныя з колькасцю гледачоў, з колькасцю білетаў. І варта згадаць яшчэ аднаго тэатральнага старажыла, і не артыста, Васіля Зубкоўскага, дзеда дырэктара Беларускага інстытута навукі і мастацтва ў Нью-Йорку Вітаўта Кіпеля, які з сезона 3-го і 4-го года, 1903-4 і па 30-е гады пасярэдзіну працаваў у тэатры у шатні. То бок, ён быў гардэробшчыкам. У дзень, калі ў космас паляцеў першы чалавек, у тэатры ішоў спектакль «Лявоніха на арбіце». У антракце Зінаіда Браварская не ўтрымалася і з авансцэны абвясціла аб падзеі, якая адбылася. А ўжо ў першай дзеі Барыс Платонаў у ролі Лявона звярнуўся ў рэпліцы да Галіны Макаравай. «Моя лужка на арбіту выйшла», сказаў ён і па-майстэрску дадаў, як Гагарин.
Зал выбухнуў небывалымі апладысментамі. Гэта было штосьці непаўторная атмасфера тады панавала ў глядзельні і вось паводле Геннадзя Аўсяннікава глядзельня. Ці шмат на свеце людзей, не на свеце, а ў нас, у Менску, людзей, якія ведаюць, што ў нашым тэатры пачынаў свой першы сцэнаграфічны лёс, свой шлях як сцэнограф Барыс Забораў. Для мяне, напрыклад, гэта было неверагодна файным адкрыццём. Вельмі часта і прыемна згадваць цудоўных людзей. Вот я згадала Барыса Заборава, а зараз я згадаю Юрку Гаўрука. Ён 10 гадоў працаваў загадчыкам літаратурнай часткі, вярнуўшыся з 20-гадовай ссылкі з 1957 по 67 год. Ён выпускнік вышэйшай літаратурнай інстытута імя Брюсова ў Маскве, выдатны перакладчык, знаўца 6 моваў, дацэнт. Ягоныя пераклады Шекспіра лічацца аднімі з лепшых. Напрыклад, у 20-х гадах ён у Маскве перакладаў беларускім студыйцам шекспіраўскі спектакль «Сон у летнюю ноч». А амаль праз 100 гадоў яго пераклад «Караля Ліры» быў выкарыстаны Мікалаем Пінігінам у спектаклі, адным з апошніх спектакляў нашых «Кароль Лір». Яго вельмі цікава, Юрку Гаўрука, згадывала Зінаіда Петровна Зубкова. Высокі, хударлявы, сівы, з надзвычай белым тварам, заўсёды ахайны, неверагодны эрудыт. Па тым, як размаўляў, як хадзіў, сядзеў, заўсёды было бачна ўнутраная шляхетнасць. Заўсёды был адзін, неяк над намі, глядзеў іншымі вачыма на свет, як паэт. Купалаўцы згадывалі спадара Гаўрука як выдатнага знаўцу мовы. На рэпетыцыях ён запісваў на дошку словы, каб не прабіваць працэс рэпетыцыйны, а якія артысты вымаўлялі неправільна, і рабіў праўкі. Згадаў Гаўрука і ягоны сябра, артыст Фама Варанецкі. Ён казаў, што па-беларуску Гаўрак размаўляў заўсёды і паўсюль, нават у Сібіры, на пасяленні ў Мурманскім краі. Вось такі быў цудоўны Юрка Гаўрук. Нядаўні спектакль вольных купалаўцаў «Страх» паводле Брэхта стаўся другой пастаноўкай Брэхта на купалаўскай сцэне. Упершыню Брэхта паставіў у 1969 годзе Валерый Раеўскі. Это было абсалютна новае мастацтва. Спектакль «Што той салдат, што гэта». Тэатральная крытык Тацяна Арлова пісала пра спектакль, што ён стаўся падзеяй не толькі тэатральнага, але ўсяго грамадскага жыцця. Раеўскі прапанаваў праз тэатру філасофію свабоды, свабоды перакананняў і выяўленняў. Спектакль аказаўся надзвычай актуальным для таго часу, калі была ідэалогія ператварэння людзей у машыну. У Брэхта ішла гаворка пра ваенную мясарубку, а у Раеўскага пра аўтарытарны палітычны рэжым. Як бачым, актуальнасць Брэхта нікуды не знікла, набыўшы яшчэ больш загостраныя рысы. У спектаклі «Страх» купалаўскім вольных купалаўцаў мы жахаемся ад вусцішных паралеляў Нямецчыны 30-х гадоў і Беларусі 21 стагоддзі. Мушу прызнацца, што аднойчы мне прысніўся спектакль «Што той салдат, што гэта». Бо я яшчэ была вельмі маленькая, каб яго паглядзець тады. Для разумення тагачаснай атмасферы ўнутры тэатра я хачу згадаць успамін Барыса Герлавана, мастака тэатра. У тыя часы, казаў ён, існавала такое непісанае правіла. Калі хтосьці са старэйшага пакалення, прыкладам, Глебаў, Платона, Уржэцкая, заходзілі, напрыклад, у тэатральны буфет ці ў славутую брахалаўку, то больш маладое пакаленне, а гэта Тарасаў, Аўсяннікаў, Гарбук, яны не проста ківалі галавой, маўляў, вітаем, а яны абавязкова уставалі з крэслаў. Такі тут был этыкет у купалаўскім тэатры. Пасля спектакля «Брама неўміручасці» сярод артыстаў вельмі доўгі час жыло вітанне. Прывітанне неўміручым.
Не ведаю, ці ёсць у свеце прыклад, калі б мастацкі кіраўнік, галоўны рэжысёр тэатра, аддаў гэтай неўдзячнай справе 36 гадоў жыцця. Менавіта такім быў Валерый Раеўскі. Гэта, канешне, увайшло, гэтая дата ў аналы беларускага тэатральнага мастацтва. Гэты перыяд у купалаўскім атрымаў назву эпоха Раеўскага. А тэатральны крытык і знаўца тэатра Вячеслаў Ракіцкі называў Раеўскага мяккім дысідэнтам у мастацтве. Пасля артыста звычайна застаюцца інтанацыі, ягоныя рухі, яго ролі, жэсты. А вот за рэжысёра прамаўляюць ягоныя творы, ягоныя ідэі і ягоныя думкі. А Раеўскі быў філосафам. І я дам яму слова, зачытаўшы тыя думкі, якія ён так таленавіта выказаў. Рэжысура – гэта адметны лад мыслення, цярпенне і такт. Гэта не ўлада, гэта пакута, салодкая пакута. Паэзія вышэйшая за побыт. Я заўжды імкнуся да абвостранай паэтычнай праўды. Гэта не разлік, не інтуіцыя, патрэба. Адзін чалавек усё жыццё застаецца пацаном, а другі ўсё жыццё грае чыноўніка. Самае вялікае дзеянне – гэта трываць іншага, партнёра, суседа, жонку, маці, дзяржаву, кіраўніка. Мы трываем глупства, зносім хамства. Мы неверагодна шмат трываем. Я хачу зразумець, што адбываецца, сэнс гэтай паэтыкі, колькі можна так надрыўна існаваць. Мы так мала ведаем пра трагедыі, якія адбываюцца штодня. Я не ўмею спяваць у хоры. Па прыродзе я анархіст, антаганіст у стаўленні да любой дзяржавы. Калі у партыі і ўлады няма палітычнай пазіцыі, то такой пазіцыі павінна стаць мастацтва, у прыватнасці мастацтва тэатра. Больш за ўсё мяне раздражняе чалавечае і грамадскае глупства. Усё жыццё – гэта радасная выпадковасць. Чым бліжэй да краю, тым больш адчуванне прыгажосці быцця. Але чалавек усё адно самотны. Гэта страшна, калі ў чалавека няма спакойнай старасці. На ўсіх нас ляжыць адбітак вялікага смутку. Я полюбіла Раеўскага пасля всіх гэтых цытатаў да глыбіні душы. У 1983 годзе ў Купалаўскім са сцэны бадай упершыню загучала, хаця і адзінкава адзін раз усяго англійская мова. Як гэта здарылася? Рэч у тым, што пасля паспяховага паказу спектакля «Парог» у Маскве яго рэжысёра, паводле п'есы Дударава, яго рэжысёра Раеўскага запрасілі ў Дублін для пастаноўкі гэтага спектакля на дублінскай сцэне. У Ірландыю паехаў Раеўскі і Гірлаван як сцэнограф. Артысты і гледачы былі ўражаны вынікам супольнай працы беларускай каманды. У адказ ірландскі артыст Джон Янг прыехаў у Мінск у Купалаўскі тэатр і сыграў ролю Буслая. Адбыўся толькі адзін спектакль, які, безумоўна, застаўся ў памяці тэатралу. Ён быў важны, таму што ён сведчыў пра гатовасць тэатра да адкрытасці. Ну, на жаль, эксперымент адбыўся не да канца. Геннадзію Гарбуку, які мусіў паехаць в адказ в Ірландыю і іграць в дублінскім тэатры, не знайшло Міністэрства культуры грошай. А можа быць, проста жаданне. Вельмі цікавай была гісторыя пастаноўкі легендарнага улюбёнага спектакля «Памінальная малітва» ў рэжысуры Барыса Эрена. Паводле ўспамінаў тагачаснага кіраўніка літчасткі Ванкарэма Нікіфаровіча, новую п'есу Григорія Горена ён прывёз з Масквы, але з папярэджаннем ад аўтара, што пастаноўка першая належыць толькі маскоўскаму тэатру. Раеўскі, прачытаўшы гэтую п'есу, захапіўся ёй і пачалі весці перамовы з Гореным. Урэшце яны сказалі, што вы не хвалюйцеся, гэта будзе на іншай мове, на беларускай. Тут у нас это будуць розныя спектаклі. І ўрэшце Горен пагадзіўся.
І спектакль прайшоў у выдатным перакладзе Владзіміра Нікляева і страшэнна быў любімы ўсімі. Дарэчы, Нацыянальны тэатр Украіны таксама ставіў яго на украінскай мове і па-ўкраінску, і в галоўнай ролі там быў Барыс Ступка. Малая сцэна тэатра была адкрытая ў 1983 годзе ў памяшканні памятнага для менчукоў маленькага, утульнага і вельмі класнага кінатэатра «Навіны дня». Але што цікава, літаральна некалькі дзён таму я даведалася ад знаўцы Мінска Владзіміра Денісова, што на гэтым месцы где-то ў першай палове 19 стагоддзя была лютэранская кірха. О, які гарадскі палімсест маем. Малая сцэна была вельмі папулярнай у горадзе, пляцоўкай. Тут упершыню былі пастаўлены творы зарубежных аўтараў мадэрнісцкай плыні. Іанэску, Брожыка, Юджина О'Ніла, Бергмана. Просто тэатр менялся, потому что изменялось жыццё. Велізарнай падзеяй культурным у грамадскім жыцці была пастаноўка ў 90-м годзе пенігінскіх тутэйшых. Это ввогуле спектакль, про который можно целую книгу написать, потому что у яго было шмат перад гісторыяй і пасля гісторыі. Але я хочу сказаць, што ў 90-м годзе, калі спектакль выйшаў, у тыя дні, в дні прэм'еры, два артысты, іх імёны я цяпер уже ведаю, яны падняліся на дах тэатра і павесілі нацыянальны беларускі сцяг. Тагачасны дырэктар Вашкевіч Іван бегаў па тэатры і заклікаў немедленно яго зняць. Але ўжо праз некалькі год, калі нарэшце сцяг стаў дзяржаўным, ужо хадзіў і казаў, што яго трэба павесіць. Вы бачыце, у якім недасканалым свеце мы жывем. Дарэчы, у 92-м годзе тутэйшыя атрымалі дзяржаўную прэмію. Спектакль ішоў каля 20 гадоў. Дарэчы, мне так і не ўдалося падняцца на дах тэатра, хаця я так марыла пабачыць горад сверху, менавіта з макаўкі Купалаўскага тэатра. Затое мы выйшлі ў 20-м годзе на славуты балкон, который был заўсёды зачынены. Я марыла, каб ён нарэшце адчыніўся. І вось мы выходзілі трупай і з дырэктарам, і мастацкім кіраўніком. Быў цудоўны жнівеньскі дзень, і мы планавалі там рабіць розныя гарадскія імпрэзы, потому што гэты балкон выходзіў на скрыжаванне вуліц, про которые я уже казала. Это вельмі менскае такое вот там геніус локі жыве недзе пад старым брухам закатаным на асфальт. У 90-е гады прыўнеслі ў штодзённасць жыцця разам з клопатам пра будучыню і жаданні тварыць. Артысты займаліся апроч сваёй непасрэднай прафесіі, займаліся і улюбёнымі справамі. Мне хочется згадаць Фому Варанецкага. Ён, апроч таго, што ён выкладаў в акадэміі мастацтваў, у выніку стаў прафесарам, настаўнікам быў для многіх шматлікіх артыстаў. Ён маляваў не толькі пейзажы, але і дасціпныя шаржы на сваіх калегаў. І цяпер яго невялічкая маленькая кніжачка шаржаў практычна бібліяграфічная рэдкасць. З 1987 по 93 год, згадайце, это самыя бурлівыя часы, 90-е часы, гады. Лёсавызначальнай для нашай краіны загадчыкам літаратурнай часткі быў Венкарэм Нікіфаровіч, які, апроч сваіх перакладаў у тэатры, пакінуў свае ўспаміны. Я знайшла іх выпадкова у тэчкі архіўнай, яны былі на такой пажалцелай паперы, надрукаваныя на машынцы яшчэ, але в іх было так цёпла напісана пра тэатр, пра атмасферу, якая панавала ў краіне, у горадзе ў гэтыя 90-е гады. Я была неверагодна шчаслівая гэтаму знаёмству. А зараз вельмі смешная гісторыя. Эту гісторыю распавяла супрацоўніца, таксама старажылка тэатра, супрацоўніца аддзела кадраў Тацяна Семакіна. Гэта гісторыя пра тэатральных кур. У 1999 годзе Раеўскі паставіў спектакль «Піраміда Хеопса». І куры былі там, задзейнічаны ў сцэнах пэўных. А паміж спектаклямі яны недзе бадзяліся, недзе там на гарышчы
квохкалі. І вось, безумоўна, былі забытыя і закінутыя. І вось мелажальніца і аматарка ўсяго на свеце жывога Таццяна Семакіна абагрэла гэтых кур. У выніку на іх карміла. Яны ўжо туліліся да яе ног, залеталі к ней на рукі і любілі ее неймаверна, больш, напэўна, чым сам тэатр. А вось у лістападзе 2000 года тэатр і, напэўна, увесь горад развітваўся з цэлай эпохай. Развітваліся са Стэфаніяй Станютай. Яна пражыла 95 гадоў, цэлую эпоху. Яна бачыла Мінск такім, якім мы ўжо яго ніколі не пабачым. Яна ездзіла на галавакружнай, як яна казала, концы. Яна бачыла столькіх людзей за сваё жыццё і перажыла практычна цалкам 20-е стагоддзе з усімі яго радасцямі і нягодамі. Яе вельмі любілі ў тэатры за годнасць, за пачуццё прыгажосці, которое яна пранесла ўсё жыццё. Пра неё вельмі ласкава заўсёды згадвае Мікалай Пінігін. Увогуле, мастацкі кіраўнік Мікалай Пінігін заўсёды казаў і кажа, што нацыянальны тэатр павінен ментальна адпавядаць нацыі і намацаваць у сваёй творчасці перадаваць гледачу веду пра яе культурныя коды. І таксама пра тое, што і ў жыцці, і ў прафесіі трэба імкнуцца ствараць прастору, тэрыторыю любові. Маўляў, толькі тады людзі з гатоўнасцю раскрываюцца, і тады хочацца рэпетаваць, ствараць. Толькі ў любові магчыма штосьці рабіць. Гэта залог прафесіі. Нават сярэдні артыст раскрываецца і дасягае значна больш. У тыя часы пазней у тэатры быў створаны шэраг унікальных спектакляў, якія дапамагалі праявіць архетыпічны зрэз беларускай душы. Давайте згадаем і спектакль «Немой», «Людзі на балоце», «Сымон Музыка», «Транслейшн», «Выкраданне Европы» або «Тэатр Уршулі Радзівіл», «Пінскую шляхту», «Дзве душы». Пра гэты ж спектакль «Вельтмайстар», «Кардыён» на словы Марка Мермана. Нават гогалеўскі «Ревізор». Дарэчы, адна з першых спробаў трасянкі на тэатральнай сцэне адбылася ў снежні 1917 года. Тады трасянка была ўжыта ў п'есе «Апошняе спатканне паводле галубка». І што цікава, глядач прыняў з велізарнай насцярогай гэты эксперымент. А «Ревізор» у пастаноўцы Мікалая Пінігіна і ў бліскучым азарным перакладзе Марыі Пушкінай таксама выклікаў у некаторых неадназначную рэакцыю. Але это спектакль бліскучы. Я прыйшла ў тэатр у дні, калі рыхтаваўся пан Тадэуш. Для Пінігіна гэты спектакль быў вельмі важным. Ён марыў пра тое, каб на выдатнага еўрапейскага паэта, якога лічаць сваім еўрапейскія розныя народы, не забываліся і землякі. Ён сказаў у кароткай прамове перад прэм'ерай спектакля, маўляў, я бы быў вельмі шчаслівым, калі б вы пасля прагляду спектакля прыйшлі дадому, знялі з палічкі, ці ўзялі ў бібліятэцы пана Тадэуша і прачыталі яго. Пінігін казаў, Міцкевіч хацеў, каб простыя людзі чыталі гэтую кнігу. Я і наш тэатр робім гэта. Мы робім гэта тымі сціплымі высілкамі, на якія здатны тэатр, здольны тэатр. Гэта выдатная паэма. Я чытала яе 12 дзён. Там столькі ўсяго. Для мяне гэта найперш асветніцкі праект. Лічу неабходным вярнуць гледача да нашай гісторыі. Змяняюцца толькі дзяржаўныя назвы. Вялікае княства Літоўскае, Рэч Паспалітая, Расійская імперія, СССР, БНР, БССР, Незалежная Беларусь. А этнас застаецца. Камерная сцэна на нашым 4-м паверсе ўнутры тэатра, не блытаць з малой сцэнай, куды, дарэчы, вельмі доўгі час грукаліся тэатралы, калі ішлі на спектакль, не могучы усвядоміць, што гэта две розныя сцэны. Дык вось, камерная сцэна паўстала у 2015 годзе. Зразумець вартасць гэтага рэпетыцыйнага былога пакоя дапамаглі імпрэзы, которые там адбываліся на самом пачатку. Гэта імпрэзы, прысвечаныя Александру Фрэдра, Станіславу Выспянскаму, Паўлінцы 70-годдзя там святкавалі. Там прайшла цудоўная вечарына, прысвечаная ўсімі любімаму
Ілье Кургану. А таксама адной з апошніх імпрэз гэта было святкаванне цудоўнае 100годдзю Галіны Макаравай. Это была незабыўная вечарына. Камерная сцэна сталася пляцоўкай для маладых рэжысёраў. Асабіста я была шчаслівая пачуць на малой сцэне драматургію Канстанціна Сцешыка, Георга Бюхнера, Ярославы Паўліновіч, Жана Ануя, Альгерда Бахарэвіча, пабачыць спектакль па кнізе Андрэя Горвата, ну і шмат іншых. Там же, на камернай сцэне, у 2019 годзе адбылася цікавая сустрэча з аўтаркай п'есы «Юбілей ювеліра», якую ў 17 годзе в нашым тэатры паставіў Александр Гарцуев. Англійская аўтарка гэтай п'есы і акторка Нікола Мак-Оліф захацела паглядзець яе і паразмаўляць з творчай групай спектакля. І вось мы сустрэліся. І тут я зараз трошечку ператваруся в такую неаеглую, нязграбную акторку. Вы неверагодна падобныя на прататып майго героя, сябра сям'і вайсковага афіцэра. Я пісала п'есу, уяўляючы менавіта гэтага чалавека. Я глыбока ўражаная вашым падабенствам. Мы так любілі размаўляць з ім, смакуючы шампанскае. Распачала госця, звяртаючыся да выканаўцы галоўнай ролі Георгія Маляўскага. Вы былі на сцэне сапраўднай зоркай. Нікола абняла і пацалавала выканаўцу ролі Хелены Наталью Качаткову. Я безмерна ўдзячна ўсім вам. Брытанская госця абняла ўсіх прысутных, рэжысёра, артыстаў. Гэтая радасная эмоцыя растапіла першую няёмкасць. І праз хвіліну здавалася, што ўсе ў гэтай зале даўнія знаёмыя. Размаўлялі пра ўсё на свеце, пра англійскі і беларускі, пра англійскія тэатры, пра маскоўскую і беларускую прэм'еру ювеліра, пра брытанскі характар, пра нітку перлін, которая яна надзела на гэтую сустрэчу з купалаўцамі, пра вандраванні з перакладчыкам Андрэем Вылінскім некалькі дзён запар па Мінску. Яе вельмі моцна ўразіла наша яма на Мельнікаіты. І вядома, канешне, пра яе вялікасць каралеву англійскую. Нікола Мак-Оліф мела нават кароткую гутарку з ёй на прыёме ў Букінгемскім палацы, а таксама доўгую з архіепіскапам Кентэрберійскім. Аказваецца, гэта зусім не так складана, проста трэба быць з Ніколай Мак-Оліф. Гэтая сустрэча пакінула незабыўнае ўражанне і ўспаміны для ўсіх удзельнікаў, здаецца. 100гадовая гісторыя тэатра мае шмат прыкладаў супрацоўніцтва з самымі рознымі перакладчыкамі. Аднымі з першых у тэатры былі перакладчыкамі Вацлаў Ластоўскі, Флар'ян Ждановіч, Язэп Дыла. Пазней Кандрат Крапіва, Кузьма Чорны, Максім Лужанін, Яўген Рамановіч, Анатолій Астрейка, Андрэй Макаёнак, Тамара Бакуноўская, Язэп Семяжон, Ян Скрыган, Юрка Гаўрук. У наш час Геннадзь Бураўкін, Вянкарэм Нікіфаровіч, Рыгор Барадулін, Леонід Дранько-Майсцюк, Міхась Стральцоў, Уладзімір Орлоў, Уладзімір Нікляев, Марына Бартніцкая, Алесь Разанов, Наталья Русецкая, Андрей Хаданович, Марына Козловская, Владимир Лянкевич, Мария Пушкина, Ирина Герасимович, Ігор Скрипка. Я шчаслівая, што кагосьці з іх ведаю асабіста і даруйце, калі кагосьці я проста не згадала вось у гэтым пераліку. Мэта ў тэатры была заўсёды адна. У Купалаўскім тэатры павінны быць найлепшыя. У вераснёвы дзень 2020 года ў Менску была вельмі моцная залева. З грымотамі і маланкамі у тэатры ішла пінская шляхта. Я думаю, што гледачы чулі шум на вуліцы, шум грымотаў, шум дажджу. І раптам маланка трапіла ў дах тэатра. Згасла святло, але артысты ігралі пры страхавым святле, і гэта надало толькі пэўную, скажем, такую утульнасць і яшчэ большую перавагу, павагу в адрес артыстаў, якія не разгубіліся, якія цудоўна гралі. І апладысменты былі проста шалёныя. Справа ў тым, што гэты спектакль, асабліва яго апошнія сцэны, мала каго пакідаюць абыякавым, а ўж асабліва пасля падзеяў жніўня 2020 года. А ў той час, калі ішоў дождж,
і патрапіла маланка ў дах. В Александраўскім скверы раскалоўся стагадовы клён. Ён не раскалоўся, но ад яго адкалоўся вельмі велізарны сук. І я гэта расцэніла як трывожную з'яву. Яшчэ раней, у ліпені, аднойчы, выйдзя з працы, я раптам убачыла, што тэатр проста вот так вот цалкам па колу абнесён агароджамі, турнікетамі. Ён был как бы агароджаны ад сквера і ад горада. І ўжо тады ў мяне з'явілася думка, што тэатр — гэта выспа свабоды. Месца тэатра ў цэнтры горада і жывы творчы калектыў унутры — гэта, ну, яны нібыта акумулявалі ў сябе вот гэтую нязгоду супраць несправядлівасці і крывадушнасці, якая панавала. Мне згадваюцца вытрымкі з размовы 2000 года тэатральнага крытыка Людмілы Грамыка з выдатным артыстам Віктарам Тарасавым. Тэатр, казаў ён, гэта, так бы мовіць, барометр, па якім відаць, куды мы ідзём. Ён закліканы адзначаць перыяды велічы і заняпаду краіны. А як не прыслухацца да словаў колішніх артыста, дысідэнта, інтэлектуала, вальнадумца Аўгуста Мілаванова. Акцёр павінен мець уласны погляд і ўласны свет і разумець, што адбываецца навокал. У яго павінен быць боль, бо за абыякавасцю сёння надзвычай лёгка схавацца. Сёння мы ўсе дапісваем сваім жыццём і творчасцю працяг кнігі па гісторыі тэатра, той самай, якая сёння знаходзіцца ў зняволенні у літчастцы. Вядомы выраз «тэатр змяняецца разам з жыццём» напоўніцу адпавядае цяперашняй сітуацыі. Вольныя купалаўцы свядома і адважна выбралі стан гэтай самай творчай ліючайся формы, паводле Ігната Абдзіраловіча, якая вызваляе мастацтва ад мёртвых і застыглых форм і спрыяе стварэнню сапраўды жывога беларускага формы жыцця, беларускай формы жыцця. Нездарма ж мы ў тэатры паставілі дзве душы, паводле Гарэцкага Максіма. У ліючайся формы не можа быць кропкі, проста не можа апрыёры быць кропкі напрыканцы. У жыцці увогуле няма кропак. Цяпер тэатр знутры мне нагадвае пусты акварыум, з якога проста вылілі ўсю ваду. Вось такія мае развагі. Я не ўяўляю, ці ўклалася я ў час, я не гляджу на гадзіннік. Можа быць, мы проста, калі час яшчэ застаецца, пагаворым у вольным раскладзе. Но в любым выпадку, скажем, для меня было важно сказаць тое, што я сказала. І на гэтым я не ставлю кропку. Дзякуй, для нас было вельмі важна пачуць тое, што ты сказала. Это неяк вось раз, і вот такая кароткая, яркая, вот як колоду карт вот так вот раскрыла веером, і там вся Беларусь. І там вся культура, там і 19, і 20, і 21 стагоддзе, все нашыя яркія, любімыя персонажы з іншага боку, і незнаёмыя нам персонажы, ці малазнаёмыя персонажы, але вот што мяне ўразіла, вельмі даўно такога не чула, вот такі нейкі вельмі чалавечы пагляд. Вот просто вот менавіта вот Беларусь як людзі. Беларусь як такая, як чалавечая вельмі краіна, і тэатр як людзі. І людзі, якія вот такія, якія яны ёсць, і людзі все класныя, людзі все яркія. Ось. Ну ладно, это я так просто вот такую першую рэакцыю кажу. Дзякуй вялікі, вельмі кранальна. Вот як для мяне, так просто вот, ну, надзвычай кранальна, то, што ты расказвала. Я тады звяртаюся да ўсіх гасцей сённяшняй кавярні. Калі ласка, вашыя пытанні, рэакцыі, каментары. Вот у мяне, безумоўна, пытанне, што сталася з курамі. Здаецца, хтосьці іх забраў на лецішча. Ага, правильно. Да, Я думаю, их лёс был не в бульоне. Да, потому что это куры таксама кранули. А вось, калі ласка, сябры вашыя,
Вашыя словы, заўвагі, каментары, рэакцыі, пытанні. Так, штосьці магло застацца, безумоўна, засталося. Несказанае. Тут не всех мажліва было згадаць, гэта немажліва. Ну, вот я просто думаю, што я і кнігу пісала з любоўю, і пра тэатр, я думаю, з любоўю. Хаця там перажыта было столькі ўсяго. Можа быць, калі-небудзь я буду пісаць мемуары. Тут бачыш, як бы не толькі от з любоўю, з любоўю, але яшчэ вот такая з глыбіннай дабрынёю. І вот вся гэтая гісторыя Беларусі у цябе таксама атрымалася гісторыя дабрыні. Я памятаю калісьці свае 2 даклады, якія я спрабавала год за годам рабіць пра дабрыню як умову і мэту інтэлектуальнай камунікацыі. А вот зараз ты проста вот робіш гэтую сапраўды гэтую гісторыю ты чалавечнасці і дабрыні. Я вельмі табе ўдзячная за эту гісторыю, але калі ласка, сябры вашыя. Ольга, добрый вечер. Добрый вечер, Павел. Я просто хочу сказать, что я вельмі ўражаны і вельмі рады, што трапіў вот на гэтую лекцию. Это было просто бліскуче, і я столькі даведался про тэатр, вот дзякуючы табе. Да, и хочу сказать, что шкада, конечно, кніжку, я таксама вельмі чытаў, калі яна з'явіцца, але, мабыць, вот так атрымалася, што жыццё тут не поставила кропку, а поставила костку, и вот зараз, ну, фактично ты пишешь новую главу в этой истории театра. Да, и, ну, а коли не пишешь, то я хотел бы пораить вельми ее дописать, эту историю, бо яна шмат чего дае вот в погляде, да, в нашем театре, на жыццё. И эта книжка уже набывает такі, ну, нейкі містычны такі сэнс, да, вельмі варта будзе яе дарабіць. Вось. І просто у меня маленькое пытанне, вот там, калі цытавала Раевскага, это, я не ведаю, это книга якая или что? Это вот Не, гэта не кніга. Калі ў яго быў юбілей, і просто я тады на сайце рабіла розныя, скажем, такія маленечкія эсэі пра кожнага нашага юбіляра. І так как я не застала Раевскага вось тэатры, ясна справа, да, то я просто пачала праглядаць нейкія запісы з яго размоваў, нейкія фільмы, которые, дзякуй Богу, ёсць дакументальныя, дзе ён разважае пра творчасць. Я просто выписывала яго вот гэтыя, это з разных кропак, но яны мяне так уразілі, яны мяне просто, ён сапраўды ўнутраны паэт, ён, дарэчы, фантастычны рыбак. І я думаю, таму рыбак не за рыбы, а за цішыні, якая, напэўна, на беразе усіх рыбакоў. Рыбак-філосаф. Да, ён даволі кепска скончыў жыццё, трагічна. І, ну, я была ўражана яго асобай. Вот зараз у меня просто ў вачах партрэт, зноў-такі, на нашай партрэтнай галерэі на 3-м паверсе. Яго малявалі вучні Ерлавана, ужо выпускнікі акадэміі. Партрэт, вот вочы яго просто зараз бачу, бо я такі візуаліст. Вось. І, ну, полюбіла я гэтага чалавека. А спектакль, што той салдат, што гэта, мне реально приснился. Ну, можа, не ад пачатку до конца, бо просто шмат глядзела фотаздымкаў, шмат слухала расповедаў, і вось так мне хацелось бы пабыць на тым спектаклі. Но я побыла зато на страхе, на рэпетыцыі. Дзякуй. Павел, памятаеш, як мы сидзелі ў кавярні? Я маю на увазе аўстэрыя Уршуля. Ну так. И ты пригадала пінскую шляхту, вот эту апошнюю сцену. Ты плакаў, я памятаю. Уладзім трапілі, да, і сидели, там было так незручно сидеть, колени не упирались в некую эту перегородку. Это при тым, што вы сидзелі у ложы Пінігіна. Ну да, ну занадта доўгія ногі у меня, напэўна. Да, але вот калі просто это была апошняя сцена, калі вышли с хоругвамі, я просто кудысьці улетел, это было нешта. Я памятаю твои вочы. Дзякуй. Дзякуй тэатру. Ну все, я не буду больше Добра, Павел, замінаць іншым людям, может, нехта яшчэ спытае. Дзякуй.
Вольга, чуєш Так. мене? Так, Я Да, замість я виконую її обов'язки, але ж у мене своє питання. З пункту гледжання історії театру сусветного і білоруського, які традиції будуть продовжені, від яких ми будемо відмовлятися? І які неякі уздими і кризисы были у истории этого театра. И наогул, куды повинны рушить белорусский театр, театральная справа? У Беларуси як гэта повинно соотноситься с некими мировыми трендами? Ці некие дзе месяца нашей театральной справы на мапе сусветной? я думаю, што казаць пра трэнды беларускія, прынамсі зараз, увогуле не выпадае, таму што я не магу казаць ні пра лёс купалаўскага тэатра як нацыянальнага тэатра ў сённяшняй сітуацыі. На сённяшні момант, мне здаецца, уся сітуацыя тэатральная ў Беларусі татальна разбурана. Безумоўна, існуюць сцэны, дзе адбываюцца удалыя спектаклі, але гэта ўсё роўна неяк з-пад палкі, скажем так, ці на абслугу існуючай улады. І лёс, напэўна, на бліжэйшы лёс беларускага тэатра, гэта, напэўна, это незалежныя трупы. Як яны будуць аформлены і як гэта будзе зроблена, я не ведаю. Зараз мы жывем у вельмі такім аголеным часе, непрадказальным часе, і я ўвогуле не ведаю, што будзе заўтра. Але ж можа гэта нейкі выклік, гэта для нейкага стрыт-тэатра, для нейкіх перформансаў, для нейкага палітызаваных формаў, але можа тут нейкі есть небяспека нейкай такой схематызацыі. Вось што вы як спецыяліст, як гісторык, как бы між іншым гэтага, як чалавек, які у працэсе яго назіраеце знутры. Я думаю, што гэтая хваравітая сітуацыя, трывожная сітуацыя, якая склалася, гэта вось як хвароба, якую трэба перажыць, выздаравіць і стаць новымі, і знайсці новыя шляхі. І я думаю, яны будуць знойдзены. Але ж вы іх неяк пакуль што неяк не адкрэсліваеце, неяк не візіянізуеце. Ну, я не магу іх структуру нейкую выбудаваць, але калі вось вы глядзелі, Дзіма, з Інай, напрыклад, Брэхта «Страх», да? То есть вы бачыце, што гэта стылістыка, якая ўжо купалаўская новая, то бок што-то нараджаецца новае, і па вялікім рахунку гэта добра. Але ж Брэхт гэта таксама, гэта сярэдзіна 20-го стагоддзя, гэта нейкая бойка позапрошлогодняя, нейкая позапрошлая вайна, ці не? Ці гэта нейкія актуальныя, мы мусім мысліць катэгорыямі вось нейкая вот тымі выклікамі, на якія тады гэты тэатр адклікаўся, але ж не зусім удала, мабыць. Калі ўзгадаць нейкую біяграфічныя, нейкія творчыя высілкі Брэхта, напрыклад. А што ж, калі Брэхт позапрошлагодні, а што ж... Ну так і я вот, калі не, дык не, можа і не, можа ён наогул гэта тое, што патрэбна, а можа і не, таму што выклікі нейкія іншыя, мабыць, а мабыць, як вы мяркуеце? То есть гэта што, нейкі фарс, які паўторвае трагедыю 20-го стагоддзя, ці што? Ці гэта нейкая, як Брэхт казаў у 53-м годзе, гэта самае, как это, берлінскі пролетарыят сустрэў новы рэжым, як кулак, як пыса кулак. Не, ну, калі
трагедию, якую мы переживаем, мы не можем назвать фарсом, а мы ее переживаем. И Брехт про яе писал в 30-х годах. Не, ну зразумела, што літаратурны твор любога часу, любога стагоддзя, хоць ад Шекспіра, хоць яшчэ да Шекспіра, і вот мы згадывалі тут і Міцкевіча, і Дуніна Марцинкевіча, это все могуць быць абсалютна сучасныя п'есы, абсалютна сучасныя пастаноўкі. Так што тут як бы вось згадваць старых аўтараў, то проста нават і не выпадае. Аўтар як аўтар. Я вот у сувязі з гэтым Ольга хацела спытацца вот то, што пра Брехта якраз, што зумаўскі фармат, так? Вот, не зумаўскі, ютубаўскі фармат. Вот это ж таксама дае нейкія магчымасці новыя, так? Ой, прабач, повтори, калі ласачка, апошняе штосьці я уляцела. Электронныя фарматы, вот YouTube, Zoom для спектакляў, яно ж таксама, відаць, дае нейкія новыя магчымасці новага гледача. Не, ну гэта, канешне, так, хаця тэатр абавязкова мусіць існаваць жывым гледачом. Гэта, ну, это факт, гэта апрыорі, гэта неабходна, тому што гэта справа энергіяў, которыми люди обмеливаются. Но мы зараз в такой ситуации опынулись, и тое, что адбываецца, тое, что с тутэйшымі апошнімі, и вот со страхом нашим, так, со страхом нашим, брехтовским страхом купаловским, так, по-моему, гэта, ну, атрымалася выкшталцон, на мою думку. И вось гэта новая форма, в якую, ну, мы апынуліся заціснутыя, так, але яна была вот сапраўды новая, і яна падарыла нейкія новыя адчуванні. Так што все ідзе. Ну, як ідзе. Ігор, ты уже даўным-даўно. Прывітанне, так? Прывітанне. Вельмі цікава, дзякуй за такі як бы расповед. Я тут ужо як бы мы пераходзім паціху в іншы тып дыскусіі, а менавіта што адбываецца з тэатрам не праз 100 год кропка і вот як бы шматкроп'е, а вот пра гэтую будучыню. І тут я, ну вот в якасці, можа быць, не адказа на пытанне, вот як бы, ну, свае некалькі назіранняў хочу сказаць, вот як бы, што гэта вот як бы тое, што адбылося з Купалаўскім, гэта страшна важна для ўсёй тэатральнай прасторы, і як бы Купалаўскі тэатр на сёння гэта як бы, ну, тэатр бедны, як бы тэатр лабараторыя, як бы тэатр, дзе адбываецца, ну, вот выпрацоўка гэтай новай тэатральнай мовы. Ведаеце, я калісьці рабіў інтэрв'ю з Пінігіным, вот як бы якраз в той момант, калі яго вельмі ругаў Халезін са свабоднага тэатра, ну вот за тое, што ён як бы недастаткова такі як бы жорсткі, недастаткова актуальны, што ён вот як бы все гэта, ну вот як бы спрабуе быць занадта класічным, як бы занадта вот таким як бы тэатрам акадэмічным. Хаця мне здаецца, што як бы праект Пінігіна палягаў зусім на іншым, да? Вот, ну вот самае цікавае, што вот тое, што зараз здарылася з Купалаўскім, гэта уваход стварэння гэта як бы вот як бы, ну вот беднага тэатра альбо тэатра лабараторыі не штучным спосабам, просто праз наследаванне нейкіх модных трендаў там сусветных, ці вот як бы спроба падгледзець, хто як ставіць, ці хто якую мову скарыстоўвае, да? А вот як бы сама рэальнасць вымусіла як бы, ну вот пайсці гэтым шляхам. То есть мне здаецца, што, ну вот Купалаўскі не згарнуўся, вот нягледзячы на гэтую, ну, сціплую сваю як бы форму, а наадварот выбухнуў. То есть сёння, ну вот мы маем як бы падзею Купалаўскага, ну вот як не просто як нацыянальным маштабе, а вот як касмічным маштабе. І тут, ну вот хацелася бы перадаць як бы, ну, словы там падзякі і натхнення там і Пінігіну, і акторам всем, хто паверыў у гэта, што, ну, вот як бы ваши гледачы на все гэта глядяць, ну, і сочаць, і з удзячнасцю, і, ну, не здавайцеся, ідзіце наперад, як бы все гэта вельмі важна для культуры. Так, згода, дзякуй. Ну, вот, Дзякуй.
Ну так тут же ж не просто, что вот это вот дзякуй, як ты кажаш, просто дзякуй. Ты ж сапраўды оно так і ёсць, што вот Так і ёсць. тэатр, Так. тэатр як бы, вот ведаеш, як можна нават сказаць, што вот ён дзесьці ў 20-м годзе ён супаў вот з тым, чым мусіць быць галоўны дзяржаўны тэатр. Вот ён неяк супаў з жыццём, ён супаў з краінай, ён супаў з грамадствам. І вот такое супадзенне, это ж наогул это такая надзвычай рэдкая рэч. Таму што у нас вот асабліва вот у гэтых апошнія там пару дзесяткаў гадоў Беларусі всё жыве сваім жыццём само па сабе. Як бы там мастакі жывуць сабе, інтэлектуалы жывуць сабе, там тэатр жыве сабе, літаратары жывуць сабе, раскрыжоўваючыся, але не вельмі моцна. І вот неяк вот у тваёй самой гісторыі, якую ты расказвала, праз тэатр сапраўды пракруцілася вся Беларусь. Неяк вот вся беларуская культура, она неяк вот прайшла праз гэты тэатр. А тут раптам вот оно, вот заўсёды можна было сказаць, вот у той кнізе, якую вы пісалі до 20-го году, можна было сказаць, што тэатр это як зрэз Беларусі. Але вот у 20-м годзе ён не стаў зрэзам Беларусі, он просто як бы пашырыўся, он супаў з краінай. Вот он стаў сапраўды выразнікам гэтай краіны. І краіна раптам на яго паглядзела зусім па-іншаму. Краіна яго неяк вот прыняла як, ну, не просто, ну, вот як вельмі важную жыццёвую частку сябе, вот як недзе вот як сэрца, як пульс, як вот штосьці вот такого плану. І гэта абсалютна унікальныя рэчы. І вот, і, конечно, гэта ніколі не будзе забыта. Это оно надае, ну вот, то, что я кажу, что вот, вот это сучасныя формы, якія вот пандемія нам принесла, это электронные формы, яны ж таксама вельмі важныя, але яны важныя для ўсяго свету. А вот тое, што Купалаўскі вот як бы і новыя формы, і новы змест, і вот гэта і новы змест, он стаў неяк вот сапраўдным зместом. Вот вот брэкт, які пастаўлены пасля гісторыі 20-го году, гэты страх, ён уже зусім па-іншаму глядзіцца. Ён сапраўды глядзіцца пастаноўку, якая зроблена тэатрам, які супаў з краінай. Вот я вот Адна справа называцца ўвесь час у паперах там міністэрскіх нацыянальны, акадэмічны тэатр, імя Янкі Купалы. І другая гісторыя, калі здараецца штосьці надзвычай істотнае, і ты ператвараешься ў мыльны пухір, ці ты становішся сапраўды нацыянальным тэатрам. Нацыянальным тэатрам, который Купалаўскі тэатр сябе, ён вырас сапраўды значна больше за памеры самого сябе. І гэта якраз сведчанне таго, што гэты выклік ён абсалютна годна трымае. Так, што будзе далей, невядома, але нават калі далей ніхто не ведае, але склопіцца, як бы што і будзе як раней, оно все роўно вот гэта уже не забудзецца, потому что вот гэты вобраз вот гэтага тэатра, які у нацыянальнай велічы, вот гэта уже застанецца. І мне здаецца, што тое пытанне пра вуліцы, это таксама сюды, што вот тут просто калі Купалаўскі стаўся просто цэнтрам не вулічнага жыцця, а цэнтрам той вуліцы, якая выражала і настроі, і душу, і розум краіны, там, скажем, это жнівень, верасень, так, 20-го года. І вот это таксама была частка гэтай тэатральнасці, якая ёсць жыццёвасцю. І вот это таксама вот зараз все будуць гатовыя прыняць тэатр просто, які будзе на вуліцах, які будзе вот гэтым стрит-артам, што зусім не ўласціва Купалаўскаму. Ну, здаецца, што просто вот цяпер все для яго адкрыта. Таму што вот гэтая вера і натхненне да тэатра, яна неяк вот, конечно, такая, якая была, можа, толькі на самом пачатку стварэння. Ну так, вот про это вот я і кажу, про гэту льючуюся форму, которую зараз прымае тэатр, так, і ён льецца так, як мы хадзілі маршамі ў жніўні. Вот яно льецца, як льецца, але гэта яно выпадковае і адначасова правільнае. Вот так, яно вядзе кудысьці, яно ідзе наперадзе, яно стварае новыя формы. Яно просто вот тым, што яно ідзе, куды ідзе, яно менавіта стварае свет, прыходзіць туды, дзе раней яшчэ нічога не было.
дзе раней так ніколі не было. І вот цяпер яно ёсць, і такім чынам свет пашыраецца. Што вот такая гэта дэміургічная некая дзея адбываецца. І вот дзе тэатр паўстаў у ролі гэтага, таксама ў ролі гэтага дэміурга. Вольга, а ну, пэўна, у 20-е гады мы не жылі, але ж вы нешта, можа, наконт гэтага скажаце, што было удалага, а што не у гэтыя гады. Але ж вот, напрыклад, у 90-е там мы як бы жылі, нагадаць можам, як вы мяркуеце, наколькі ён супадаў тады з нейкімі выклікамі нацыянальнымі, опять же, сусветнымі і гэтак далей. У 90-е гады? Да, так. Таму што гэта быў цікавы нейкі перыяд стварэння у тым ліку ў тэатральным жыцці, і паўстала шмат студій, у якіх і Пінігін тады працаваў і гэтак далей. І вось наколькі адэкватны быў, ну, былі дасягненні тыя ж тутэйшыя у гэтага Купалаўскага тэатра, але ж, можа, ён не стаў тады, а можа і стаў, на вашу думку, нейкім такім прыцягальным цэнтрам. Вось, і ці гэтае жыццё было нашмат разнастайнейшае за тэатральнае, і нейкае, як у іншых постсавецкіх краінах, жыццё разышлося з гэтым, з тэатральным жыццём. У адрозненне, напрыклад, ад усходняй Европы, там 60-х ці 70-х гадоў, калі гэта можа быць з нейкай, з нейкай бяды тэатральнае жыццё, таксама як, можа, у нас цяпер стала нашмат больш значным, чым толькі тэатр. Вось так. Як вы мяркуеце? Ну, 90-е гады для краіны былі вельмі значнымі. Хтосьці зараз гаворыць, што гэта былі там страшныя 90-е, это былі шчаслівейшыя гады, скажем, перажытыя асабіста мной, напрыклад, нягледзячы на складанасці эканамічныя нейкія. У тэатры тады перажывалі вельмі шмат эканамічных праблемаў. Тады такая, ну, камерцыя прыйшла, то есть трэба было нейкі зарабляць, там было шмат такіх нізкіх, ну, я не про Купалаўскі кажу, а ўвогуле пра тэатры. Але ў 90-м годзе з'явіліся тутэйшыя Пінігіна, которые просто сталі, ну, падзеі неверагоднай. То бок, ну, мне цяжка сказаць пра нейкія такія, ну, тыповыя праявы вот гэтага ўсяго. То бок тэатр змяняўся разам з жыццём. Гэта факт. І тэатр заўсёды вельмі моцная уплывовая сіла. Он заўсёды большы, чым проста тэатр. І Купалаўскі тэатр, па вялікім рахунку, застаючыся дзяржаўным, на дзяржаўным, там, скажем, утрыманні і так далей, ён все роўна вот нёс гэты свой вот агмень. Вельмі кепска было в 50-х, потому что это были бесконфликтности, это были такие, ну, беззубые пьесы, все такое, но там были гениальные артисты. Вы же нагадвалі, што у Макаёнка нейкія былі па тым часе нейкія дасягненні і гэтак далей. То есть тое, што як быццам цяпер лічыцца нейкімі, мабыць, недарэчнасцямі, але ж тады яны неяк, ну, таксама неяк супадалі з нейкімі этими самымі жаданнямі публікі ці не. Так, потому что все, ну, потому что Макаёнок на безрыбьерах рыба, это понятно. Своим 70-м годам. И это все натурально и нормально. Але хтосьці жил в те часы, не ходил на Макаёнка, но таких было вельмі мало. 70-е, як вы мяркуеце? Потому что, напрыклад, там у нейкіх московских нейкіх тэатральных колах гэта нейкі шмат хто ўспрымае як нейкі, ну, золоты век там. Сябры, я мушу нагадаць, што мы уже перабралі свой час. І, Вольга, калі можна, вось кароткі адказ, тому што это все вельмі цікавыя пытанні.
але мы ўжо выходзім за рамкі сваёй кавярняўскага адведзенага часу. Мгм. Калі можна, от каротка і вот так вот падсумавальна. Ах. Ну, карацей, чым таго, што кропкі ў свеце няма ў жыцці. Это самае кароткае. І я думаю, што нягледзячы на складанасці, які мы перажываем, мы жывем вельмі важны час, Мгм. час станаўлення, час зменаў, ломкі старога, вымятання, скажем, як калісьці са сцэны у рэвізоры в апошніх кадрах вымяталіся метлой гэтыя старарэжымныя, тупаватыя, як бы лихадзеі, так? Вось зараз такі час, калі іншым чынам, не праз мятлу, ось, але штосьці павінна вельмі моцна змяніцца. Можа быць, праз боль, праз страты, але штосьці нарадзіцца ўжо цалкам іншае. Вось. І я вельмі радая, што Купалаўскі тэатр, ну вось на вышыні гэтых падзеяў. Мгм. Мгм. Дзякуй вялікі. Вот на гэтым мы будзем завяршаць. Я усім удзельнікам прапаную памахаць ручкай. Вот так вот адно адному, так? І паказаць Вікторыю. Так, так. Вось. І на гэтым мы развітваемся. Ірына, дзякуй за запрашэнне. Ігор, дзякуй за запрашэнне. Ведаю, хто тут з вас галоўны ініцыятар усяго. Дзякуй вялікі. Так, дзякуй вялікі за гутарку, Мгм. дзякуй усім, хто прыйшоў, дзякуй усім, Мгм. хто будзе Не слухаць, хварэйце хто толькі, будзе будьце все слухаць здаровы. потым, так, і І трымаемся. шчаслівых. Трымаемся і ходзім з роўнай спіны. Так, і кавярня на сёння зачыняецца. Пакуль. Да пабачэння.